Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Лесик, а Лесик, Что, Кась? у меня з'явилася геніальна ідея. Давай запросимо у доброранок єнотика. Буде вести програму разом з нами. А чому менавіта гэтага звярка, Кася? Бо я учора поглядела мультик про крошку єнота і вирішила, що такі ведучі нам потрібні. Кася, ти уявляєш єнота, якого намалявали мастакі-мультиплікатори. А на самой справе гэтых звяроў даволі складана прывучыць да парадку. У цябе ёсць знаёмыя яноты, Лесік? Я цікавіўся гэтымі жывёламі і высветліў, што яны вельмі любяць гарэзіць і нават шкодзіць. Правда? Праўда, праўда. Таму давайце лепш паназіраем за дзікімі янотамі. А ёсць такая магчымасць? Ёсць. Аднойчы я зняў пра янотаў паласкуноў невялікі фільм. І сядзіш, маўчыш? Уключай яго хутчэй. Лесик, ты хочешь сказать, что у нас у Беларуси водятся еноты? Спачатку не вадзіліся. Радзіма янотаў паласкуноў паўночная Амерыка. Ого, гэта вельмі далёка. Як же звяркі аказаліся ў Беларусі? Іх завезлі ў 1954 годзе з Азербайджана і выпусцілі на акліматызацыю ў прыпяцкім запаведніку. Як здорово! Янотикам у нас спадабалася? Так, яны распаўсюдзіліся па ўсёй пойме ракі Прыпяць. Там звяркі знайшлі спрыяльныя для пражывання дубовыя, грабавыя і змешаныя лясы з вялікай колькасцю дрэў, у якіх меліся дуплы. Іх жывёлы прыстасоўвалі пад сваё жыллё? Менавіта. А я ведаю, што больш за ўсё падабаецца янотам. Яны вельмі любяць паласкацца ў вадзе. Яшчэ як любяць. Ежу, якую звяркі здабываюць па берагах рэк, азёр ці ў балоце, яны хуценька нясуць да вады і пачынаюць паласкаць. За гэтую звычку яноты і атрымалі назву паласкуны. Правільна, Кася. А яшчэ яноты вельмі добра плаваюць. І гэты занятак таксама ім падабаецца. Ну і таленавітыя янотікі. І плаваюць, і па дрэвах лазяць. А бегаюць яны хутка. Звычайна па зямлі жывёлы перасоўваюцца павольна. Але гуляць з янотамі ў даганялкі я б не раіў. Чаму? Таму што яны могуць развіць хуткасць да 20 кіламетраў за гадзіну. Ого! Выдатныя спартсмены, нічога не скажаш. І такія вясёлыя. Дзякуй за цікавае і пазнавальнае знаёмства, Лесік. І ўсё ж шкада, што янота нельга пасяліць у добраранку. А можа, тады запросім да нас мядзведзя? Кася, да нас у госці прыходзіць стопа з калыханкі. Але ён робіць гэта рэдка. А мішка жыў бы у нас. Кася, сапраўднаму мішку у нас у пакойчыку будзе мала месца. Але... Кася, пакуль ты больш нічога не прыдумала, давай глядзець мультфільм. Між іншым пра мішку. Мультфільм? Ну добра, давайте глядзець. Кася, я знайшоў, каго можна было б запрасіць у добраранак. Цікава. І каго? Коня. Лесік, ты нічога не блытаеш. Я займаюся конным спортам і з коньмі выдатна знаёма. Гэта цудоўныя жывёлы, але вялікія. Вось, ты нешта не тое прыдумаў, разумнік. Дзяўчынкі, я не прыдумаў, а прачытаў. І гавару пра аднаго канкрэтнага коня, якому хапіла б месца ў нашым пакойчыку. Як цікава. І якога ён памеру? Дзе жыве? І чаму такі маленькі? Калі вы так зацікавіліся, я магу адказаць на ўсе пытанні. Яшчэ б не зацікавіцца. Слухаем і глядзім уважліва. Ой, які маленькі конік. Гэта не фотамантаж. Не, Кася, гэта сапраўдны конь. Проста самы маленькі ў свеце. Ростам ён не дацягвае да 53 сантыметраў. Ён вось такі? Ну і ну, многія сабакі больш за гэтага коніка. Маленькі, але удаленькі. Конь Пумукуль занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса як самы маленькі на зямлі. Лесік, ён нейкай асобай пароды, пакаёвых коней? Не, Кася, Пумукуль проста чамусьці не вырас. Вось такі
капрыз прыроды. Але ён здаровы? Абсалютна. Нягледзячы на маленькі рост, Пумукль выдатна адчувае сябе сярод коней нармальнага памеру і нават дапамагае гаспадыні на ферме. Ой, неверагодна. За сваю працу Пумукль атрымлівае моркву і яблыкі. Гэтыя ж ласункі падабаюцца і коням звычайнага памеру. Але праца на ферме не адзіны занятак працавітага коніка. О, а што яшчэ ён робіць? А, выступае ў цырку. Не, Кася, Пумукль – конік-тэрапеўт. Ён наведвае хворых дзяцей і дарослых у бальніцах і дорыць ім цяпло і добры настрой. О, які малайчына! Упэўнена, калі людзі глядзяць на яго, хутчэй становяцца здаровымі. Асабліва Пумуклю падабаецца гуляць з дзеткамі. Ён вельмі задаволены, калі яго гладзяць. Лесік, такі конік нам патрэбны. Я буду рабіць яму розныя прыгожыя прычоскі. Мы будзем гуляць у двары. Кася, ты ж чула? У Пумукля многа спраў. Таму ён дакладна не пераедзе да нас. Хаця б у госці мы можам коніка запрасіць. Можам паспрабаваць. Я напішу яго гаспадыні. Цудоўны план, Лесік. Тады я буду чакаць сустрэчы з Пумуклем. Назапашу морквы і яблычкаў. Кася, ты так захапілася новым знаёмым, што забылася на свае любімыя мультфільмы. І зусім я не забылася. Давай, Лесік, уключай чаргавы мультик. Сябры, а вы ведаеце, што зараз мы зрабілі вельмі карысную справу? Што ты маеш на ўвазе, Кася? Думайце. Што мы толькі што рабілі? Мультфільм глядзелі. Вось менавіта пра мультфільмы я і гавару. Лічыш, Кася, што глядзець іх карысна? Цікава. І ў чым карысць? Усё проста. Па-першае, мультики могуць нас шмат чаму навучыць. Чаму, напрыклад? Самае нескладанае пасля прагляду мультика прыгатаваць карысную ежу, якую толькі што паказалі на экране. Цудоўная парада. Дзецям, у якіх няма апетыту, гэта сапраўды можа дапамагчы. Па-другое, мультики вучаць нас, як паступаць у складаным становішчы. Напрыклад, як памірыцца, калі пасварыліся з сябрамі. Лагічна. А я вось пра што падумала. Мультфільмы пра спорт могуць падказаць, які занятак выбраць. Ды і ўвогуле, мультики бываюць вельмі пазнавальнымі. Толькі ёсць адна важная умова. Здаецца, я здагадалася, што ты маеш на ўвазе, Лесік. Сябры, цэлы дзень сядзяць ля экранаў, ніколечкі не карысна. Вы нічога не запомніце, затое зрок сапсуецца. І нават галава можа разбалецца. Слушная парада, але зараз мы зусім мала тэлевізор глядзелі, таму можам зрабіць яшчэ адну карысную рэч. Гэта значыць паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Менавіта. Давай, Лесік, уключай. А зараз надышоў час развітвацца. Шкада, час праляцеў так хутка. І на маленечкі цікавы карысны мультик яго не засталося. На маленечкі засталося. Ура! Уключай, Лесік. Кася, давай спачатку развітаемся з гледачамі. А давайте, сябры, наперадзе нас чакае новы цудоўны дзень. Правядзіце яго цікава. Карысна. А самае галоўнае – весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку. Не праспіце. А зараз яшчэ адзін мультик глядзіце і па справах бяжыце.